Гэтыя прэзідэнцкія выбары ў Беларусі падзея сапраўды ўнікальная адразу па некалькіх прычынах. Настолькі стэрыльнай і дэкаратыўнай кампаніі не было яшчэ ніколі, ды і сам Лукашенко яшчэ ніколі так сябе не паводзіў. З аднаго боку ён бясконца намякае на свой сыход і пенсію, а з іншага толькі мацней трымаецца за ўладу і не вылучае нікога з чыноўнікаў у якасці свайго пераемніка. Але навошта тады ўвогуле гэтая імітацыя выбараў? Ці стануць яны для яго апошнімі і што чакае Беларусь пасля іх? Адказаць на гэтыя і многія іншыя пытанні нам дапаможа вядомы палітолог і аналітык Артём Шрайбман. Галоўная адметнасць у параўнанні з папярэднімі выбарчымі кампаніямі ў Беларусі, яна натуральна ў тым, што напэўна упершыню за шмат гадоў выбары не суправаджаюцца аніякай крытыкай улады. То бок ніхто з альтэрнатыўных, так бы мовіць, кандыдатаў не дазваляе сабе, ці ім не дазваляецца крытыкаваць уладу, і гэта сімвалізуе новыя межы дазволенага ў беларускай сістэмнай палітыцы, яе пераход да такіх сапраўдных цэнтральна-азіяцкіх мадэляў. Гэта, натуральна, наступства таго палітычнага крызісу, які пануе ў краіне з 2020 году, але тое, што вось ніводнага крытыка, тое, што ўлада ставіцца сама да гэтых выбараў як да такой даволі пустой фармальнасці, якую проста трэба правесці па канстытуцыі, гэта нам, напэўна, тое, што вызначае увогуле, мне здаецца, змест выбарчых кампаній, электаральных кампаній пры Лукашэнку хутчэй за ўсё да канца ягонай улады. Увогуле, папярэднія выбары нанеслі Аляксандру Лукашэнку магутную траўму. Ён на свае вочы пабачыў народ, які яго разлюбіў, і ўвесь свой 6-ы тэрмін яму помсціў. І гэта нягледзячы на тое, што праўладная сацыялогія малюе яму касмічныя лічбы падтрымкі, а ўсё, што можна было зачысціць, ужо даўно зачышчана. Але і праз 4,5 гады Лукашенко добра разумее, чаго больш за ўсё чакаюць беларусы. И получается, одни беглые и прочие ждут, когда сдохнет президент. Вот помрет, голос у него не тот. Тяжело ему говорить. Да не дождетесь. А другие сидят, как мыши под веником, и думают, принесет. Ребята, не принесет. Да тэмы так званых беглых у сваіх прамовах Лукашенко вяртаецца пастаянна. Яны то шукаюць яго грошы, то збіраюцца сілай захопліваць уладу, то яшчэ неяк пастаянна яго бянтэжаць. В новостях, как обычно, утром вижу, Совет Безопасности Беларуси заявил о том, что у них есть планы, у наших беглых, нападения на Беларусь с оружием в руках. Не то с Украины, не то с Польши. Милости просим, попробуйте. Потом не обижайтесь. Вот и все. Усе гэтыя словы маюць мала агульнага з рэчаіснасцю, але працягваюць злятаць з вуснаў Лукашэнкі, нягледзячы на тое, што прайшло ўжо даволі шмат часу. Мы бачым вельмі глыбокія наступствы траўмы, якую ён атрымаў у 2020 годзе, гэта відавочна, і ён не можа цалкам пераключыцца з той павесткі, нягледзячы нават на ягоныя ўласныя прапановы перагарнуць старонку, мы бачым, што ў яго не атрымоўваецца гэта зрабіць. Пазітыўная павестка ніколі не была моцным бокам гэтага рэжыму. Ён не ідэалагічны, ён не прапануе некую візію будучай Беларусі, да якой гэты рэжым Беларусь вядзе. Ён заўсёды быў такім сацыялістычна-кансерватыўным у пэўным сэнсе, захаваць лепшае з савецкіх гадоў, не даць разваліць краіну, не даць раскрасці дзяржаўную ўласнасць, захаваць некую сацыяльную падтрымку, захаваць стабільнасць. Ён заўсёды быў накіраваны на захаванне. У 2020 годзе, мне здаецца, гэта было нават адным з перадвыбарчых слоганаў Лукашэнкі, што зараз не час будаваць, зараз час захоўваць збудаванне. І таму адзінае, што ён можа, не ведаю, прапанаваць як некую каштоўнасць, гэта мір. І гэта тое, што таксама з'яўляецца ў пэўным сэнсе кансерватыўнай каштоўнасцю. Мы захоўваем то, што ў нас ёсць мірнае неба. Частку насельніцтва, дарэчы, працуе, асабліва калі людзі жывуць у кантэксце, інфармацыйным кантэксце расійска-украінскай вайны. Але, натуральна, гэта не замяняе нейкі пазітыўны вобраз. Проста гэтая ўлада навучылася, мне здаецца, працаваць як бы ад супраціўнага. То бок яна не будуе сябе вакол нейкіх абяцанняў лепшага жыцця. Яна будуе сваю ідэнтычнасць і сваю легітымнасць частковую вакол тых як бы жахаў, якія гэтая ўлада перадухіляе. Прынамсі, апошняе дзесяцігоддзе гэта такой модус аперанди гэтай сістэмы. І думаю, што Лукашенко проста ўжо ў пэўным сэнсе камфортна сябе прэзентаваць менавіта такім захавальнікам, ратаўніком існага
а не прагрэсіўным ці імкнуць чалавекам, які да чагосьці імкнецца. Гэта просто адлюстроўвае, магчыма, ягоны там ужо жыццёвую фазу, так, калі ў гэтым узросце ты ўжо думаеш пра некую кансервацыю. Дарэчы, і першую заяву пра ўдзел у наступных выбарах Лукашенко зрабіў менавіта ў кантэксце сваіх праціўнікаў. Маўляў, ён пойдзе ім на злосць, а не таму, што беларускі народ гэтага хоча. В контексте нынешней избирательной кампании оппозиция начинает раскручивать тему, пойдете вы или нет на следующие президентские выборы. Пойду. В следующем году. Передайте им, что пойду. Аднак падобна, што першапачаткова ў яго былі крыху іншыя планы на ўладу. Пасля 2020 года ён распачаў канстытуцыйную рэформу, вынікам якой стала вяртанне абмежавання на прэзідэнцкія тэрміны і наданне надзвычайнага статусу усебеларускаму народнаму сходу. Гэты орган цяпер атрымаў права адхіляць прэзідэнта ад улады, прызнаваць выбары нелегітымнымі і ўводзіць надзвычайнае ці нават ваеннае становішча. Прычым спачатку выглядала, што Лукашенко ўжо гатовы знайсці пераемніка і пасадзіць яго ў крэсла прэзідэнта, а сам ён збіраўся прыглядаць за ім з пасады кіраўніка таго усебеларускага народнага сходу. Я уже публично начинаю говорить всем вам, Да. вы должны привыкать к тому, я вас избаловал немножко, что президент будет другой. Нет, я не говорю, завтра я вас брошу, послезавтра и прочее. Ну, всякое в жизни бывает. Вы должны привыкать к тому, что я не вечный, как и все вы. 30 годов мы уже привыкли к вам. И поздравляем В этом- с 30-летием. Вы в уже этом вся 30 беда. годов. Да, поздравляем. В этом вся беда. Ну, мы не можам просто выключыць варыянт, што з самага пачатку гэта была такая рытарычная як бы стратэгія. Казаць, што ўсё гэта для транзіту, а насамрэч просто стварыць такую сістэму нават не падзелу ўлады, а просто пераразмеркавання ўлады, якая можаш пачакаць свайго часу. Беларуская новая канстытуцыя дазваляе Лукашенко в прынцыпе нічога не мяняць яшчэ 2 тэрміны. І гэта было закладзена ў гэты канстытуцыйны дызайн, таму я не магу сказаць, што нешта пашло насуперак абвешчаным планам. Так, Лукашенко пайшоў на выбары, хаця абяцаў не ісці, але ў канстытуцыі ніякіх абмежаванняў на ягонае як бы прэзідэнцтва, на ягонае кіраўніцтва ў краіне з 2 пасадаў адначасова не ўсталявана до 2035 года прынамсі. Таму ён дзейнічае у рэчышчы тым, якое ён і абвесціў, прыняў, што калі ён вырашыць пайсці на гэты транзіт праз УНС, у яго да гэта ёсць яшчэ 10 гадоў. Так бы мовіць. Таму тут просто пытанне таго, што палітычная воля не саспела і, мабыць, ніколі не саспее, мы не ведаем. Але дызайн канстытуцыі гэта пазваляе адкласці. У выніку ж ніякага транзіту не адбылося, і Лукашенко збіраецца ўтрымліваць уладу яшчэ як мінімум 5 гадоў. Цікавы і яшчэ адзін момант. Прэзідэнцкія выбары 2025 года былі прызначаныя на 26 студзеня, за паўгода да магчымай крайняй даты. Гэта было абстаўлена ў выглядзе міні-спектакля. Палата прадстаўнікоў прыняла адпаведнае рашэнне, калі Лукашенко ляцеў на саміт у Казань, і, па словах прэс-сакратаркі Наталі Эйсманд, яе начальнік даведаўся пра зацверджаныя выбары толькі па прылёце. Таму пра вылучэнне на 7-й тэрмін было заяўлена не на нейкай нарадзе ці на ўмоўных дажынках, а ў інтэрв'ю расійскай прапагандыстцы Вользе Скабеевай. Ты хочешь, чтобы я впервые в твоей передаче сказал? Именно так. Да, Оля, пойду. Если вот сторонники мои скажут, что это надо, они же, конечно, скажут. Ну, что тут И говорить. некуда деваться, и мы вас поддержим. У выніку міні-спектакль ператварыўся ў самы сапраўдны цырк, бо ўжо пасля прынятага рашэння вайскоўцаў, бюджэтнікаў і нават выхавацеляк дзіцячых садкоў пачалі прымушаць здымацца ў роліках, у якіх яны нібыта просяць Лукашэнку ісці на 7-й тэрмін. Если вот сторонники мои скажут, что это надо, Надо. Конечно, надо. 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 Гэтая мітусня пакідала ўражанне, што выбары насамрэч збіраліся правесці пазней. Пра гэта сцвярджала і арганізацыя былых сілавікоў Белпол. Меркаванай датай галасавання там называлі 23 лютага. Спачатку улады ўсё абвяргалі, але пазней інфармацыю белполаўцаў пацвердзіў сам Лукашенко. думали мы, что раньше в феврале пройдут
выборы. В январе мы сможем провести Всебелорусское народное собрание. Мне здаецца, праводзіць выбары зімой зараз стала пэўнай такой электаральнай традыцыяй гэтага рэжыму. Пасля 2020 году яны вырашылі, што лета гэта адзін з чыннікаў, які падвышае верагоднасць пратэснай актыўнасці, нават калі сістэма і грамадства там цалкам зачышчана ад палітычных пагроз. Але чаго б не зменшыць верагоднасць праблем такім чынам, асабліва калі гэта, паўтаруся, стала новай традыцыяй палітычнай. Таму тое, што выбары праходзяць не ўлетку, не сюрпрыз. Гэта зараз норма у гэтым рэжыме. Лукашенко нават у мінулым скарачаў свой тэрмін дзеля палітычнай мэтазгоднасці. У 2006 годзе амаль на паўгады быў скарочаны таксама тэрмін, каб правесці выбары хутчэй. Таму гэта таксама не прэцэдэнт тое, што адбываецца зараз. І што тычыцца, чаму не люты, чаму студзень, вельмі цяжка сказаць. Я не ведаю, што там было ў галаве. Магчыма, палічылі, што не варта даваць як бы некую палітычную вагу Белполу, які прадказаў гэтыя выбары, і правесці назло ім у іншую дату. Пасля зацвярджэння даты выбараў у Александра Лукашэнкі сталі з'яўляцца спарынг-партнёры. Адразу было зразумела, што ніякіх апазіцыйных кандыдатаў не дапусцяць, ды і сярод лаяльных трэба было падабраць такіх, каб яны выглядалі яшчэ горшай альтэрнатывай Лукашэнку. Вот ненавидят они нашего президента, враги, центры эти западные, потому что он сохранил страну, он сохранил суверенитет, укрепил ее, не продал ее. И я хочу, чтобы их тошнило от каждого кандидата в президенты, который участвует в выборах. Только патриоты должны быть, чтобы они смотрели на кандидатов в президенты и понимали, ловить в этой стране нечего. Поэтому мы идем на выборы для того, чтобы укрепить страну. Але нават сярод такіх прэтэндэнтаў аказаліся патэнцыйна небяспечныя. Давялося адмовіцца ад удзелу ідэолагу і былой прэс-сакратарцы беларускай міліцыі Вользе Чамаданавай, а таксама кіраўніку кішэннага саюза афіцэраў Сергею Бубрыкаву. Гэтыя два чалавекі ад пачатку заяўлялі, што ні за якую ўладу змагацца не збіраюцца, але ў выніку ім загадалі зняцца. Я не бачу тут ніякага палітычных рызыкаў. Людзі ішлі першапачаткова з лозунгамі падтрымкі Лукашэнкі. Я маю на увазе гэтых двух прэтэндэнтаў, і просто, мне здаецца, спачатку накіравалі ўсіх патэнцыйных кандыдатаў, паглядзелі, што іх дастаткова, і як бы прыбралі рэзервістаў, тых, хто першапачаткова быў туды накіраваны ў якасці падстрахоўкі, таму што яна не спатрэбілася. Вось і ўсё. Усе партыі дысцыплінавана вылучылі сваіх кандыдатаў, палічылі, што гэтага дастаткова. Так да выбараў дайшлі 5 кандыдатаў. Гэта непасрэдна Александр Лукашенко, патомны спойлер Олег Гайдукевич, два абсалютныя ноунеймы, камуніст Сергей Сыранкоў і кіраўнік партыі працы і справядлівасці Александр Хижняк, а таксама псеўдаапазіцыянерка Ганна Канапацкая. 5 кандидатов с разными позициями, разные точки зрения. Кто-то НАТО хочет сюда ввести, за ними готовы прийти. Кто-то кричит о том, что президент у нас хороший, даешь одно, а будет думать другое. Я гэта бачу так, што вырашылі, што трэба ў кампанію дадаць элемент некага такога, нават не плюралізму, а дэманстратыўна смешнага плюралізму. Калі за пазіцыю адказвае амаль што найбольш дыскрэдытаваны экс-апазіцыйны палітык. Напэўна, больш дыскрэдытаваным маглі б туды паставіць толькі Васкрэсенскага, ці калі б узрост дазваляў Рамана Пратасевіча. Гэта такая тактыка, ці проста спроба паказаць людзям, што вось усё, што можа прапанаваць вам гэта ідэалагічная плынь. Чалавека, які нават нас крытыкаваць не будзе, а будзе крытыкаваць і астатнюю апазіцыю, і казаць пра тое, што трэба шлюбны ўзрост зніжаць. Пасля рэгістрацыі пачаўся перыяд перадвыбарчай агітацыі, але спарынг-партнёры абмежаваліся толькі нешматлікімі пікетамі і прызначанымі заканадаўствам выступамі па радыё і тэлебачанні. Амаль ніякіх паездак па краіне, ніякіх промакампаній. Усё, каб ніхто і не падумаў галасаваць не за Лукашэнку. А некаторыя кандыдаты увогуле заявілі, што змагаюцца за другое месца. Коммунисты сегодня уверены в безусловной и безоговорочной победе Александра Григорьевича на этих выборах. Но в этот исторический момент для нас сегодня принципиально важно, чтобы
кандидат от Коммунистической партии Беларуси занял второе место в этой электоральной гонке. Я думаю, што кандыдатам гэтым просто дазволілі як бы займацца любой актыўнасцю, якая не кранае крытыку уладаў дзейсных. А далей сказалі як бы самавыражайцеся, так вось рабіце што там патрэбна, каб сімуляваць нейкае сутыкненне поглядаў, і яны як бы у меру сваёй крэатыўнасці гэта робяць. Я думаю, што тут шмат што можа тлумачыцца іх асабістымі нейкімі якасцямі, здольнасцямі і схільнасцямі гэтых людзей. Таму што ёсць там і даволі шэрыя персанажы кшталту Хижняка, які нічым не можа запомніцца электарату, што чалавек просто там адпрацоўвае нумар, так, то просто мне здаецца нейкія асабістыя якасці гэтых людзей. Лукашенко па старой завядзёнцы адмовіўся і ад выступаў па ТБ і ад дэбатаў. Ён падае гэта пад соусам таго, што за яго гавораць не словы, а ўчынкі. Але насамрэч яго і так бясконца паказвае прапаганда, а пра існаванне астатніх кандыдатаў амаль не згадвае. Гэта дазволіла некаторым набліжаным нават рабіць прагнозы, колькі збярэ Лукашенко, і ці будзе гэтая лічба большая за тую, якую намаляваў сабе год таму Владимир Путин. Сколько за него проголосуют, мне кажется, что даже больше 90%. Я не думаю, што ў іх ёсць нейкая гонка з Пуцінам наконт таго, хто лепш малюе лічбы. Я думаю, што яны абодва разумеюць і не схаваюць пэўную рытуальнасць гэтых дзеянняў. Для абодвух гэта просто фармальнасць, якую трэба прайсці, а не нейкі важны, ведаеце, заплыў. Думаю, што яны будуць кіравацца ўласнай логікай, а ўласная логіка зараз пра тое, каб дэманстраваць рэкорды. Мы бачылі гэта па колькасці сабраных подпісаў, так бы быццам бы сабраных, так. Таму я думаю, што натуральна, што і вынік, калі захаваецца гэта логіка, мусіць быць вышэй, чым раней. Але не абавязкова 98%. Тут варта прагаварыць яшчэ адну акалічнасць. Месяц перад выбарамі Александр Лукашенко правёў у бясконцых раз'ездах і нарадах і зноў пачаў паўтараць мантру пра пераемнасць, у тым ліку і ў навагодняй прамове. Наш путь – преемственность. Смена поколений завершится в ближайшие годы. По-белорусски мудро, с опорой на все, чем мы дорожим и чем гордимся. А таксама насуперак сваім дзеянням ён заявіў, што насамрэч за ўладу не трымаецца. Я не держусь за власть. Я сделаю все для того, чтобы тихо, спокойно передать эту власть новому поколению. Потому что я надеюсь еще при новой власти и вы тоже пожить. Ці хаваецца ў гэтых цытатах разгадка пытання настолькі хуткіх выбараў, невядома. Лукашэнкаўскае какецтва можа быць усяго толькі пасткай, бо акрамя словаў нішто не сведчыць пра тое, што ён саспеў на транзіт улады. Я не бачу прыкметаў таго, што ён саспеў. Тое, што ён гэта кажа, гэта натуральна значыць тое, што ён будзе уключаць павестку транзіта ў сваю публічную камунікацыю. Гэта ён ужо часткова рабіў апошнія гады, абяцаючы чыноўнікам, грамадству, што вось ідзе змена пакаленняў, і гэта як бы новая наша павестка, новая наша нагода ўсім мабілізавацца. Але сама па сабе гэтая рыторыка не азначае нічога. Яна можа як быць адлюстраваннем ягоных сапраўдных памкненняў зараз, якія таксама могуць змяніцца, альбо не быць. Мы не можам па ягонай рыторыцы ў адзін ці ў іншы бок зрабіць выснову, таму што гэтай рыторыцы некалькі гадоў. А ўвогуле рыторыцы пра я там стаміўся ад улады гадоў 20. Таму у які момант гэтыя словы стануць сур'ёзнымі, мы можам даведацца толькі па дзеяннях. Дзеянняў пакуль ён не прадпрымае. Дзеяннямі былі б сапраўдная падрыхтоўка прыемніка і ягоная такая візуалізацыя, так, каб людзям паказалі, хто на каго арыентавацца. Пакуль гэтага няма, гэта тыя самыя як бы неправільны гадзіннік, так, гадзіннік, які не працуе, які так заўсёды стаіць на адным часе, і аднойчы ён можа паказаць правільны час, але мы не даведаемся толькі гледзячы на яго калі. Таксама цікава, што як і ў 20-м годзе непасрэдна перад выбарамі Лукашэнку падводзіць здароўе. Тады ён перанёс коронавірус, а цяпер ужо доўгі час выступае асіплым. Хочу предупредить людей в погонах. Лишних денег не будет. Там, где можем обойтись, должны обойтись.
Увогуле, 6-ты тэрмін для яго прайшоў вельмі цяжка. З крэпкага пажылога мужчыны Александр Лукашенко ператварыўся ў старыка з трэмарам галавы, які з цяжкасцю ходзіць. Але ж пакуль ніякіх намёкаў на патэнцыйнага пераемніка Лукашенко не рабіў. Для яго важна, каб гэты чалавек быў звышлаяльным і ў той жа час не надта амбіцыйным, каб ізноў жа не паўтарыўся казахстанскі сцэнарый. Там спачатку ў гонар Нурсултана Назарбаева перайменавалі сталіцу, а пасля той застаўся ні з чым. Варта адзначыць, што пад транзіт улады падвялі і заканадаўства. Лукашенко забараніў судзіць самога сябе пасля адстаўкі, а таксама даў недатыкальнасць усёй сваёй сям'і. Таксама ў выпадку адыходу ад улады яго нельга будзе абражаць, а калі ён памрэ, то яго вялікае сямейства будзе атрымліваць штомесячна прэзідэнцкі заробак. Гэтыя законы сістэма была абавязана прыняць по новой конституции. Вот там даволі буквально, літаральна напісана, што статус былога прэзідэнта і ягоныя гаранты рэгулююцца законам. Таму гэты закон трэба было прыняць. У незалежнасці ад таго, ці ёсць сапраўднае памкненне сыходзіць, ці няма. Гэтыя законы былі прынятыя ў гэтыя гады пасля прыняцця Канстытуцыі. Таму, паўтаруся, тлумачальная сіла, тлумачальная моц гэтых падзеяў нулявая. Яны нічога не азначаюць. Яны былі прынятыя ўсё адно, незалежнасці ад сапраўдных лукашэнкаўскіх памкненняў. Аднак усё сваё палітычнае жыццё Лукашенко паказвае, што пры жаданні можна мяняць любыя законы, таму і гарантыі могуць быць адмененыя ў любы момант новай уладай, і ён сам можа апынуцца перад адказнасцю за свае ўчынкі. Гэта было б вельмі вялікім гістарычным выключэннем, таму што вельмі няшмат лідараў дажылі і былі перададзеныя у некія міжнародныя судовыя інстанцыі. У нашым выпадку, асабліва калі у рэжыму Лукашэнкі есть немало бяспечных тэрыторый, куды сям'я можа у выніку чаго з'ехаць. Таму абставіны могуць скласціся натуральна па-рознаму, але зараз перадумоў, каб там уявіць сабе яго на лаве падсудных у Газе, не шмат. Паўтаруся, гэта не тыя пытанні, у якіх у нас можа быць хоць сколько-нибудь там пэўны адказ. Пасля 26 студзеня пачнецца новы этап у гісторыі незалежнай Беларусі. Многія чакаюць ад 7-га тэрміна Лукашэнкі адлігі і спынення рэпрэсій, прычым на гэта гатовыя нават прыхільнікі ўлады. Першыя неасцярожныя крокі ўжо пачаліся. Сілавікі перасталі публікаваць пакаяльнае відэа, а з лета ўжо адбылося некалькі хваляў памілаванняў і вызваленняў палітвязняў. Ніякіх мэтаў пакуль гэтае памілаванне не дасягнулі, так, то бок няма ніякіх відавочных зрухаў у палітыцы захада наконт Беларусі, і таму калі Лукашенко ўсё яшчэ зацікаўлены у дыялогу, а мне здаецца гэта адзіная такая валідная прычына гэта рабіць, то логіка дыктуе, што гэтыя памілаванні будуць працягвацца. Так, пакуль прынамсі не будзе відавочна, што альбо рэакцыя будзе якая, альбо яе не будзе. А вось другое можна будзе, мне здаецца, зразумець толькі пасля там спробы Дональда Трампа, новай адміністрацыі США запусціць мірныя перамовы па ўкраіне. Калі гэтыя перамовы там скончацца неўдала, стане відавочна, што ніякай перазагрузкі зараз не будзе, вось тады мне здаецца, што Лукашенко можа задумацца, ці варта працягваць гэтае памілаванне. Пакуль, мне здаецца, нічога не ўказвае на тое, што ён мусіць спыніцца. Наколькі вядома, сабрана нашмат больш заяўленняў ці просьбаў пра памілаванне, і таму пул людзей, якіх можна адпускаць, ён даволі вялікі. І гандлёвы фонд для Лукашэнкі таксама, ён у прынцыпе бясконцы, так, ён можа заўсёды арыштоўваць новых людзей. Акрамя таго, лукашэнкаўцы паказалі некаторых вядомых палітычных зняволеных. Спачатку Марыю Калеснікаву, якой дазволілі нават сустрэчу з бацькам, а затым і Віктара Бабарыку, ад якога не было звестак амаль 2 гады. Я не думаю, што кагосьці з іх там Лукашенко сабе вырашыў, што ён будзе іх трымаць у вязніцах да канца свайго жыцця. Ён, мне здаецца, інструментальна падыходзіць да гэтага пытання. Калі будзе прапанова, якая яго задавальняе, думаю, што нават самыя вядомыя палітвязні могуць выйсці на волю. Што гэта можа быць? Першае, што прыходзіць да галавы, это натуральна некае зняццё санкцый. Частковае, поўнае, не ведаю, у самых цікавых сферах і гэтак далей. Ці нейкія формы вельмі такога
гістарычнага прызнання кшталту допуска да перамоўнага стола па Ўкраіне. Тут, напэўна, магчымыя варыянты. У залежнасці ад палітычнай сітуацыі гэта можа быць і нешта іншае кшталту гарантыі бяспекі. Калі б там, умоўна кажучы, толпы недовольных беларусаў стаялі пад палацам, то я думаю, ён бы мог адпусціць закладнікаў і ў абмен там на сваё жыццё. То бок усё залежыць ад сітуацыі, але натуральна, што гэтыя людзі праходзяць па іншай, так бы мовіць, катэгорыі, так, і ён іх проста так у абмен ні на што, мне здаецца, выпускаць не плануе. Тым не менш, нават Лукашэнку бачна, што жыць так, як Беларусь жыве апошнія 5 гадоў, больш нельга. Расія не можа закрыць усе эканамічныя дзіркі, якія пачаліся пасля ўвядзення санкцый. З'явіўся вялікі дэфіцыт працоўнай сілы, а беларускі рубель паступова працягвае абясцэньвацца. Ды і сам Лукашенка няўмольна старэе і гэта разумее, але ж дзе ён будзе старэць далей? На пенсіі, у крэсле кіраўніка Беларусі альбо на чале усебеларускага народнага сходу пытанне таксама пакуль адкрытае. Падсумоўваючы, можна дакладна сказаць адно. Цяпер прыйшоў час балючых рашэнняў, але адзінае пытанне, ці гатовы на іх Александр Лукашенка. Гэтыя выбары зачыняюць некі цыкл электаральны некалькіх кампаній, яны даюць яму, прынамсі, у ўнутранай палітыцы некалькі гадоў, 3-4 гады, калі 3, мне здаецца, калі не мусіць праходзіць ніякіх электаральных кампаній. Таму гэта час, калі сістэма можа дазволіць сабе трошкі больш эксперыментаў, калі будзе палітычная воля. Вось палітычная воля залежыць ад, мне здаецца, у першую чаргу знешніх фактараў. Ці будзе некае акно магчымасцяў для лукашэнкаўскай дыпламатыі, ці будзе увогуле некая перазагрузка рэгіянальных стасункаў і рэгіянальнай сістэмы бяспекі. Гэта магчыма. Гэта цалкам магчыма, і таму тут не варта казаць, што нічога не зменіцца ў 25 годзе. Змены могуць прыйсці, таму што, натуральна, што вайна Расіі і Украіны, яна, мабыць, падыходзіць да нейкай кульмінацыі альбо да развязкі, але натуральна, што ваяваць яшчэ столькі гадоў у той жа інтэнсіўнасці у абедзвюх краінаў няма рэсурсаў. Таму нешта зменіцца ў рэгіянальным кантэксце. І гэтыя змены, натуральна, могуць паўплываць і на ўнутраную палітыку беларускай улады. Я не думаю, што вельмі драматычна. Паўтаруся, я ўжо казаў у іншых інтэрв'ю, што я не веру у некую татальную адлігу пры Лукашэнку, некую вяртанне ў статус-кво 19-го года, але частковую адлігу, але там узваленне палітвязняў ці нейкае перафарматаванне рэпрэсій. Гэта не выключана. І тое ж самае тычыцца і некай кадравай палітыкі, і тое, што Лукашенко называе зменай пакаленняў, гэта таксама ўсё не выключаныя матэрыі, і ёсць шмат людзей, у тым ліку разумных аналітыкаў, якія кажуць, што гэта апошні тэрмін Лукашэнкі, гэта значыць, што ён будзе патрачаны у гэтым сцэнары на падрыхтоўку транзіта. Што таксама не выключана, і тады гэтыя выбары будуць апошнімі выбарамі Лукашэнкі. Мы зараз знаходзімся ў зоне такой даволі татальнай невызначанасці, і таму прагназаваць нешта тут вельмі цяжка.